Музыка па-за часам. Споўнілася 10 гадоў з інаўгурацыі аргана, усталяванага ў Віцебскай абласной філармоніі. Музыканты жартуюць, дзіцячы ўзрост для самага вялікага клавішнага духавога музычнага інструмента. Як жыў віцебскі арган гэта дзесяцігоддзя і якія мае творчыя планы на будучае? Святочны арганны канцэрт слухала Юлія Устінова. Віцебскі арган створаны па індывідуальным праекце з улікам акустычных магчымасцяў залы і архітэктурных асаблівасцяў будынка філармоніі. Духавы арган – гэта унікальны, жывы музычны інструмент. Нават двух аднолькавых арганаў не існуе, запэўніваюць спецыялісты. Інструмент робіцца на заказ. Асаблівасць нашага аргана ў тым, што ён размешчаны ў выглядзе двух вежаў па краях сцэны. Выканаўцы, якім давялося іграць на віцебскім аргане, апісваюць незвычайнае пачуццё, калі сядзіш у цэнтры инструмента и адчуваеш музыку з абодвух бакоў. Мы хотели сделать инструмент, которого еще нет. Скажем так, в бывшем Советском Союзе. И действительно, по своим каким-то музыкальным характеристикам этот орган отличается от всего остального. Дело не в количестве и не в громкости звучания, не в количестве регистров и громкости звучания, а вот в каких-то особенностях, колористических, технологических, которые важны для органиста. Арган мае багатую гукавую палітру, прыдатную для музыкі розных стыляў. Інструмент яркі, гучны і вельмі адчувальны. У святочным канцэрце з нагоды юбілею віцебскага аргана прыняў удзел пераможца міжнародных конкурсаў, тытулярны арганіст кафедральнага сабора ў Калінінградзе Яўген Аўраменка. Слушаешь, как он на тебя реагирует. Потом пристраиваешься к нему, находите с ним какой-то контакт, диалог, потому что все органы реагируют тоже по-разному. У самом цэнтры музыкі публіка уважліва і з асалодай слухала Баха і Вівальді. Звук органа таинственный, волшебный, и, конечно, несет в себе такую божественную силу. Я учусь в музыкальной школе в третьем классе по фортепиано. Мне нравится ходить на органные концерты. Мы стараемся всячески привить ему культуру вкуса, музыки. Поэтому мы здесь частые посетители. 10 філарманічных сезонаў віцебскі арган знаёміць слухачоў з шэдэўрамі сусветнай арганнай класікі розных стыляў, жанраў і напрамкаў у выкананні вядомых музыкантаў. Арганныя канцэрты набылі папулярнасць і сталі неад'емнай часткай культурнага жыцця горада. За 10 лет прошло 117 концертов. Это представители исполнительской школы органной из 21 страны. Это самые различные сочетания органа с голосом, скрипкой, тромбоном, альтом. В общем, самые-самые различные. Да юбілею віцебскага аргана філармонія упершыню падрыхтавала цыкл арганных канцэртаў для школьнікаў, каб бліжэй пазнаёміць іх з самым вялікім клавішным духавым музычным інструментам. Юлія Устінова, Александр Прыстаўка. Навіны Віцебск.